Як ви пояснювали колегам за кордоном, що Лукашенко є досі президентом? Європа не з'являлася нейкай такой надзвичай привабнай альтэрнатывай. Чому не вчилися в Білорусі? Москва була лепшай альтэрнатывай. А ви поєднували професіоналізм і не критикували режим? Усе таксама ўспрымалі Лукашенко як прэзідэнт. Ви серйозно? А до того, що діалог був? Анатоль Котаў. В Беларусі я працаваў у міністэрстве замежных спраў, у адміністрацыі прэзідэнта Рэспублікі Беларусь у нацыянальным алімпійскім камітэце. З Беларусі я выехаў у жніўні 2020 года, таму што ведаў, што будуць рэпрэсіі, што таксама і за мной прыйдуць, таму што я звольніўся ў знак пратэсту супраць таго, што пачало адбывацца ў краіне. Мені здається, зараз найкращий час для прямих запитань та відвертих відповідей. Час для діалогу, який виключає подвійні інтерпретації. Чи готові ви до зустрічі із тим, ким ви є насправді? Анатолій Котов, колишній чиновник і білоруський дипломат. Я вас вітаю. Доброго дня. Відверто кажучи, думала, що якщо до мене приходить колишній дипломат, ви будете в костюмі, ви дуже такий демократичний, я б сказала, дипломат. Ви прийшли в футболці, і у вас навіть на руці браслет. Що це за браслет з сердечком? Поясніть. Ну, по-перше, яка у нього історія? Ну, по-перше, я давно не дипломат, тому могу сабе дазволіць такі вольны стыль. Браслет, ну, гэта украінскі браслет з металу, які з разбітай расійскай тэхнікі ва ўкраіне пасля 22-го году. Угу. Розпочинаємо зі стереотипів. Тренер – це не практик, а теоретик. Ви, будучи генеральним секретарем в Національному олімпійському комітеті, як хто були? Як практик чи як теоретик? Як граючы тренер, то бок спалучэнне таго і другого. Який ваш спорт? Мой спорт увогуле баскетбол. Ось. А калі браць пра Нацыянальны алімпійскі камітэт, то гэта было ўсё. Гэта была арганізацыя спорту, развіццё спорту увогуле. Стереотип. Білоруська дипломатія – це продовження диктатури Лукашенка. Коли ви працювали дипломатом, як ви пояснювали колегам за кордоном, що Лукашенко є досі президентом? Ну, па-перше, я не тлумачыў, што Лукашенко ёсць добрым прэзідэнтам. Мы тлумачылі, калі я працаваў у міністэрстве замежных спраў Беларусі і калі працавалі маі калегі, якія таксама ў 2020 годзе сышлі, мы тлумачылі, што трэба даць Беларусі альтэрнатыву, і яна можа змяніцца. Ось, і менавіта жаданне Беларусі быць, нягледзячы ні на што, даволі адкрытай краінай, яе залежнасць ад міжнароднага гандлю, яна стварала пэўныя умовы для таго, каб менавіта замежная палітыка дапамагала змяняць унутраную палітыку. На жаль, 2020 год гэта быў канец гэтым ілюзіям і канец гэтай практыкі. А хто мав дати цю альтернативу? От хто мав її дати, окрім народу Білорусі? Окрім народу Білорусі ніхто. Так ось і народ Білорусі таксама яму трэба было паказаць, што наша будучыня яна ў Еўропе, што мы частка не былога Савецкага Саюзу, а частка Еўропы, агульнай краіны, якая калісьці уключала і Польшу, і Беларусь, і Літву, і Україну. І що, не вдалося змінити? Не вдалося змінити. Чому? Тому що, по-перше, ўсё ж таки гады і жыцця і ў Савецкім Саюзе, і вось гэтая лукашэнкаўская постсавецкая Беларусь, яны вельмі сур'ёзна укараніліся ў галавах людзей. Беларусы яны адрозніваюцца ад рускіх, але ўсё роўна Еўропа не з'яўлялася нейкай такой надзвычай прывабнай альтэрнатывай, тым больш, што за гэтую альтэрнатыву, як зараз зусім відавочна, гэта пачалося ў 2008 годзе з Грузіі, у 2014 годзе была Украіна, быў Крым, што за еўрапейскую будучыню трэба будзе яшчэ змагацца, і змагацца не з тым, што ўнутры краіны, а змагацца з Расіяй. А вам не здається, що про це треба було зрозуміти ще не з 2008 року, а з Другої Чеченської? Ну так, і гэта трэба было разумець увогуле
у 90-е гады, калі усе краіны былога Савецкага Саюзу сталі незалежнымі. На жаль, ну, я вось кажу адкрыта, я так думаю, пашчасціла на пачатку 90-х гадоў толькі 3 краінам Балтыі, якія адразу пайшлі ў Еўрапейскі Саюз і ў НАТО, бо толькі гэта дае на вось гэтай прасторы нейкія гарантыі бяспекі. Контрольне питання. Чий Крим? Українські. Ви завжди так вважали? Так. У вас не було сумнівів, коли вони проводили референдуми? Ви працювали в цей час ще в державній політиці? Так. Як ви це пояснювали? Як ви обходили це питання? Ну, па-першае, Беларусь дзяржава, нават рэжым, да апошняга часу ён не прызнаваў акупацыю Крыму. І я працаваў у знешняй палітыцы. Маім заданнем было праца з краінамі з большага трэцяга свету, але, канешне, абмяркоўвалі і тое, што адбываецца вось у нашых суседзяў. Дык сумневаў не было, што Крым – гэта не Расія. Пане Анатолію, хто ви зараз? Я зараз працую у Беларускім фондзе спартовай салідарнасці, грамадскі активіст, но і час ад часу виступаю як експерт і політолог. Ви вважаєте себе політичним втікачем, чи ви просто вимушений емігрант, чи ви плануєте повернутися в Білорусь? От зараз як людина ви хто? Ви людина, яка чекає повернення на батьківщину? Я людина, яка спрабуе зрабіць нешта, каб момант, калі можна будзе вярнуцца на радзіму не толькі мне, а десяткам тысячам беларусаў, якія з'ехалі пасля 20-го году вымушана са сваёй краіны, а некаторыя з'ехалі і раней, але гэтыя хвалі эміграцыі былі меншымі, каб яны маглі вярнуцца спакойна дадому і будаваць, калі яны пажадаюць сваё жыццё на радзіме. Ви вчилися в МГІМО. Чому не вчилися в Білорусі? Лише тому, що там не було університету, а були факультети? Чи це було теж питання престижу, наприклад? Па-першае, гэта было пытанне прэстыжу, і калі ўжо мы размаўляем пра якасць адукацыі менавіта у галіне міжнародных зносін, падрыхтоўкі кадру для міністэрства замежных спраў, то, канешне, у той час напрыканцы 90-х Масква была лепшай альтэрнатывай чым, напрыклад, Мінск, у якім толькі у тыя гады стварыўся асобны факультэт. Дарэчы, што было добра зроблена, Украіна амаль адразу зрабіла сваю акадэмію дыпламатычную, і з намі на курсе яшчэ вучыліся украінцы, але фактычна яны не скончылі універсітэт у Маскве, таму што адчынілася акадэмія ў Києві, яны з'ехалі. У Беларусі такой альтэрнатывы не было. Чи намагалися вас вербувати у Москві? Не, гэтага не было. Я скажу так, што нам, тым, хто вучыўся у МГІМО напрыканцы 90-х гадоў, нам трошкі пашанцавала. Чаму? Таму што гэта быў момант трошкі іншай Расіі. І я зараз не пазнаю нават рэктара. Ту, яку тоді повірила і Європа, і Штати, так? І ту, у якую паверылі самі расіяне. Я, напрыклад, не пазнаю таго самага рэктара МГІМО, які у канцы 90-х, ён быў той самы Таркунов, ён казаў зусім іншыя рэчы. І людзі, якія былі выкладоўцамі у МГІМа, і тыя, якія яны зараз, напэўна, яны вярнуліся да сваёй зоны камфорту, калі мы кажам о больш такіх старых настаўнікаў, больш старых прафесарах. А моладзь, яна, збольшага маладыя прафесары, яны былі вельмі натхнёныя зменамі, якія адбываліся ў той час у самой Расіі. На жаль, фактычна 2000 год, гэты міленіум, ён паказаў, што ўсё пачало вяртацца назад у савок. Що їх зламало, на вашу думку? Бабло величезне? Що їх зламала ідейність? Чи вони просто з розпачу від того, що вони безсилі проти такої тоталітарної машини, просто опустили руки?
Ну, на мою думку, іх зламала, іх фактычна вось гэта акно магчымасці, якое было невялікае, іх зламалі пасады і грошы. То бок не так шмат людзей, якія нават у 90-е былі прадэмакратычныя, яны такімі засталіся. То бок, ну, я памятаю яшчэ сапраўдныя дэбаты ў дзяржаўнай думе Расійскай Федэрацыі, калі там некалькі разоў быў на экскурсіі. Гэта былі адкрытыя паседжанні, на якія можна было прыйсці. Гэта, ну, боек не было, але ось гарачыя спрэчкі яны былі. Пазней гэта ўсё вось паціху з людзей зрабілі новую номенклатуру, якая проста паслухмяна. І вось тады менавіта паявіўся той самы выраз, гэта сістэмная апазіцыя і несістэмная. Сістэмная, то бок ты не апазіцыя, ти частка сістэмы. Щоб жити в Москві, ви повинні були на певний час стати москвичем. От ким ви були в Москві? Ви відчували, що ви білорус? І чи не соромилися ви цього казати? Бо знаєте, є знову ж таки такий стереотип, що кожен, хто приїжджає в Москву, хоче одразу, щоб його вважали москвичем. Він змінює свої навіть харчові звички, він змінює свій стиль, змінює свій одяг. Ви намагалися злитися з натовпом і не показувати, що ви білорус? Ну, я б не сказав, що, так мовіць, Мінск вельмі сур'ёзна адрозніваецца ад Москвы. У сэнсе, там, ну, як людзі апранаюцца, ці што яны едуць. Не, я не саромеўся таго, што я з Беларусі, таго, што я беларус, таго, што, ну, у нас можа быць трошкі іншы погляд на нашу гісторыю. Ну, мабыць, мне было трошкі прасцей, таму што ось я потрапіў у Москве на такое аддзяленне польскае, і оно ўсё ж таки бліжэй, гэта версія гісторыі, яна бліжэй да таго, што яшчэ мы паспелі, ось як пакаленне 80-х, пачуць у школе пра сваю уласную гісторыю, пра гісторыю уласнай краіны. І таму, калі там ось москвічы здзіўляліся, што там Сувораў можа быць раптам не героем для Польшчы, там, для Беларусі, што там Мураўёва у нашай краіне завуць вешальнікам, а не там генерал-губернатарам. І вось гэта іх здзіўляла, але гэта было такая цікавасць, ну окей, ну зараз там Беларусь, ну, сапраўды незалежная дзяржава, ну, мабыць, там гісторыя трошкі, у іх іншы погляд на сваю гісторыю можа быць. Свою меншовартість ви відчували в Москві? Тому що коли ми говоримо, я в цій програмі зустрічалася з музикантами, зі стендаперами, з акторами, і ми порівнюємо ставлення росіян до білорусів і ставлення росіян до українців. І завжди була певна меншовартість. Завжди білоруські і українські спеціалісти отримували менше грошей. Ось ви відчували свою меншовартість? Ну, можна сказати, што гэта таксама стэрэатып, які проста даволі лёгка было разбіць. Так, ну, першае стаўленне, што гэта нейкія меншыя браты нашы, што яны, ну, я не ведаю, менш разумныя, нейкія, ну, не ведаю, ну, для Масквы ўсё роўна Мінск ці Кіеў – гэта вёска. Ось, такое стаўленне першапачатковае было, але, канешне, калі там мы пачыналі размаўляць, камунікаваць, яно вельмі хутка знікала, таму што, ну, я быў адным з найлепшых студэнтаў. Ну так, це ми говоримо, якщо про професійні якості, але все рівно ставлення, меншовартість відчували? Яно було, тому що... Підкреслювали це ваші студенти, з якими ви вчилися, ваші викладачі, можливо. Ви стикалися особисто з цим ставленням? Ну, студенти ні, тому що це все ж таки... Це було, ну, так, праз кароткі час і хутка знікала, тому що це все роўна моладзь. І там збольшага ўсе роўныя. Але вось, так мовіць, гэта больш пра москвічэй, але гэта ўвогуле асобная дзяржава ў дзяржаве. І там, ну, москвіч гэта не той, хто там у трэцім пакаленні, а той, хто прыехаў, і вось ён спрабуе даказаць, што ён больше москвіч, больше рускі, а ўсе вось гэтыя, хто не
рускія, хто не з Расіі, яны гэта нейкі другі гатунак. Ви в доволі молодому віці і дуже рано почали обіймати, якщо не керівні, то хороші посади в державних органах Білорусі. І мене, от чесно, це дивує. Як відбувається відбір на посади в Лукашенківській Білорусі? Як пройти ось цей відбір і зайняти певну посаду? Ну, як це було у вас? Па-першае, ўсё ж такі мы кажам трошкі пра розныя, былі розныя этапы, калі гэтая сістэма мянялася. Ўсё ж такі вось, напэўна, зноўку да людзей майго пакалення там было больш, што ли, такое дэмакратычнае стаўленне, і, канешне, там, напрыканцы 90-х, на пачатку 2000-х не было такога непрыняцця таго, што так ці інакш звязана з Беларуссю і патрыятызмам. Так, патрабавалася там, не ведаю, не крытыкаваць там рэжым, і гэта было дастаткова, каб заняць пэўныя ступені, сярэднія ці трошкі вышэй, а у пэўным сэнсе трэба было быць прафесіяналам, тому што прафесіяналы таксама былі патрэбныя. А ви поєднували професіоналізм і не критикували режим? Не крытыкаваў. Мы спрабавалі, як я і казаў, як шмат людзей, які працавалі ў міністэрстве замежных спраў. Дарэчы, менавіта з міністэрства замежных спраў у 2020 годзе сышло больш людзей, чым з любой іншай дзяржаўнай установы ў Беларусі, таму што было бачанне альтэрнатывы. Окей, немагчыма, так бы мовіць, гэта перамагчы на выбарах, гэта было відавочна, але можна было спрабаваць да пэўнай ступені мяняць сістэму знутры. Маё расчараванне гэта было 2019 год. Що ви намагалися змінити? Що ви змінили? Насамрэч нічога. Як ви оцінюєте свою роботу? Па вялікім рахунку нічога не змянілася, але прынамсі я ведаю, што я так думаў, шмат маіх калег так думала, што пэўная там еўрапейская альтэрнатыва, чым больш кантактаў з Еўропай, тым менш расійскіх уплываў у Беларусі, тым больш жадання жыць у нармальным свеце. Чаму це не спрацювало? Таму што, і ў гэтым трэба шчыра прызнацца, мы не разумелі сутнасць беларускага рэжыму, таму што усе таксама ўспрымалі Лукашэнку як прэзідэнта, як, не ведаю, нейкага не суперадукаванага чалавека, які раптоўна у 90-х стаўся папулістам і палітыкам, які быў абраны прэзідэнтам, а пазней проста вырашыў, што ён з гэтай пасады нікуды не сыдзе. То бок, нейкі такі вось дробны, неадукаваны выпадковы палітык. Але, так не было. Праблема ў тым, што Беларусь за гады кіравання Лукашэнкі, фактычна гэта пачалося з першага дня на ягонай пасадзе, яна ператварылася ў мафіёзную дзяржаву. І мафію немагчыма перамагчы на выбарах. А беларуская апазіцыя, гэта таксама трэба шчыра прызнаваць, за выключэннем, напэўна, Зянона Станіславовича Пазняка, яна змагалася за ўвагу Масквы. Быць лепшым за Лукашэнку. Добре, але якщо ви говорите про позицію політичну, якщо ви працюєте в дипломатичному відомстві, якщо ви розумієте, що не всі підтримують цей режим Лукашенка, чому урядовці не могли якось на це вплинути? Знову ж таки, ви от кажете, ми сприймали Лукашенка фактично як маргінала. Тобто ви могли рулити парламент, уряд міг рулити державою, відсунувши цього дідугана від влади. Тобто номінально він був президентом. Чому так не вийшло? І чи ви взагалі про це думали? Трэба разумець, што парламента у Беларусі няма з 95-96 года. І якраз тады тыя, хто маглі яго адсунуць,
ад улады, яны былі выкінутыя з палітыкі па засістэмную апазіцыю, і тады пачаліся першыя выпадкі такой палітычнай эміграцыі. Нехта з'ехаў у Літву, некага забілі, хтосьці паехаў у ЗША. І другі шанец быў, на маю думку, найбольш сур'ёзны ў 99-м годзе, калі была спроба зрабіць альтэрнатыўныя выбары прэзідэнта, таму што па канстытуцыі у Лукашэнкі скончыўся тэрмін, і таксама збіраліся вялікія маршы ў Беларусі, але сам ініцыятар гэтага альтэрнатыўнага рэферэндуму ён знік, ён быў забіты, Віктор Ганчар. А у астатніх палітыкаў Беларусі, нават апазіцыйных, не хапіла смеласці, не хапіла нейкага ресурсу, каб давесці гэтую справу до канца. Що про це говорили у відомствах, де ви працювали в цей час? Що ви особисто говорили про це колегам? Трэба адзначыць, што пра гэта амаль не гаварылі. Тобто ви закривали очі, але це відбувається в вашій державі, в вашій країні, і ви мовчите, бо, виходить, ви співпрацюєте з режимом, намагаючись щось нібито змінити. Парадокс. Гэта не парадокс, гэта разуменне таго, што калі ты выйдзеш у адкрытую, цябе знішчуць. А вось гэта была, я не ведаю, зараз можна сказаць, што гэта дактрына soft power. Так? Гэта выхаванне, не ведаю, чынавецтва. Я прыйшоў у міністэрства замежных спраў, колькі мне гадоў было? 22, напэўна. Так мовіць, што я мог зрабіць? А вось, канешне, калі ўжо праз 5-10 год, гэта былі іншыя пасады, гэта было больш размоў, што трэба нешта ў дзяржаве мяняць, трэба ісці іншым шляхам. Вось я сказаў, што для мяне расчараваннем канчатковым быў год 2019. Калі я зразумеў, што нічога змяніць не атрымаецца. Ми коли говоримо про Лукашенка, от ви кажете, як його сприймали так само середини, як справді популісти, маргінали, який прийшов до влади. Але я в цей час згадую прислів'я дуже відоме, що треба бути дуже мудрим, щоб здаватися таким дурним. І от я коли дивлюся на міністерства, на державні органи Білорусі і на оточення Лукашенка, коли ми говоримо про Лукашенка і про Путіна, про ось цю зв'язку, я помічаю величезну різницю. Путін, як старий диктатор, оточує себе старими людьми, правда? Ми, якщо подивимося, там всі сиві, всі старі, всім за 60, за 70. Лукашенко так чи інакше набирає в свою команду молодь, так? У нього немає всіх абсолютно старих, він набирає так само молодь. Ви розумієте, для чого і чому? Він не боїться втратити владу? Па-першае, моладзь там у лукашэнкаўскім наборам гэта таксама не вельмі сур'ёзны адсотак людзей, якія з ім працуюць. Але більше, ніж у Путіна. Мабыць, больш, чым у Путіна, але калі паглядзець на асобаў, якія займаюць найвышэйшыя пасады ў беларускай дзяржавы, то гэта тыя большасць тых, хто з Лукашэнкам прыйшоў да ўлады ў 94 годзе. То бок ён не мяняе свой бліжэйшае асяроддзе, бліжэйшы круг ён не мяняе. А так, канешне, трэба час ад часу, так мовіць, пускаць у сям'ю, так мовіць, у мафію людзей, якія сваю лаяльнасць пацвердзілі, і а пацвярджэннем лаяльнасці з'яўляецца таксама і пэўнае выпрабаванне. Шмат хто з беларускіх чыноўнікаў альбо дазнаў прэсінг пэўных спецслужбаў, альбо нават увогуле адседзеў. І вось калі чалавек не расчараваўся, калі ён удзячны за тое, што альбо гэты прэсінг змяніўся, спыніўся, альбо чалавека датэрмінова выпусцілі і зноўку прызначылі на нейкую пасаду, то бок вось такі чалавек прайшоў праверку на лаяльнасць, ён ужо нікуды не сыдзе з сістэмы. Коли я читала різні ваші інтерв'ю про момент вашого звільнення, ви описуєте те, що вас звільнили взагалі без зайвих питань, просто взяли і підписали заяву. Вас це не здивувало? Не здивувало, не здзівіла, таму што гэта
ну, так мовіць, быў яшчэ пачатак працэсу 2020 года, калі яшчэ, ну, я не адзін, хто зайшоў тады вось у жніўні 2020 году, і менавіта ты, хто там зразумеў, куды ўсё ідзе ў жніўні ці верасні, яны яшчэ даволі так мякка сышлі, таму што, ну, самае галоўнае там патрабаванне было, ну, адразу не бегчы пад камеры і не казаць, што вось яно ўсё кепска. Ну, фактычна яно было там такое нефармальне. А може навпаки, якби чиновники, які звільнялися, йшли одразу до журналістів, виходили на народ і казали, що все погано, що ми можемо все змінити, ми звільняємося у знак протесту, давайте щось змінювати. Можливо, щось би змінилося? Праблема ў тым, што не звольніліся чыноўнікі, якія займалі сур'ёзныя высокія пасады, то бок, ну, міністры не зайшлі. І тут зноўку, ну, вся гісторыя Беларусі фактычна першым і амаль што адзіным чалавекам, які займаў такую пасаду, быў Андрэй Саднікаў. Але гэта быў 96-й год, калі ён зышоў. Пазней на знак пратэсту, ну, там яшчэ там прэм'ер-міністр адзін раз не прыняў ці адмовіўся ад пасады. Всё, больш, ну, то бок такіх рэчаў не здаралася. Ви, знову ж таки, в одному з інтерв'ю сказали, що коли ви звільнилися, звільнялося так само багато, але не усі звільнилися, хто були незадоволені цим режимом. Чому вони залишилися, на вашу думку? Ну, на мою думку, яны, па-першае, лічылі у той момант, так, што калі змены адбудуцца ў 2020 годзе, і насамрэч, калі б яно так апынулася, то вось яны спакойна працягнулі б працаваць, так мовіць, на новую ўладу, на новую сістэму, на новую Беларусь. Таму што, ну, пэўная колькасць асоб, пэўная колькасць чыноўнікаў, нават высокіх, яны, ну, вось, не былі запэцканыя у крыві. Вибачте, я повторюю це вже не вперше, сидячи в цьому кріслі. Але звідки така наївність? Гэта людзі. Гэта людзі. Ну, і гэта проста, ну, я не ведаю, трэба разумець, што з аднаго боку гэта можа быць пэўнай наіўнасцю, з іншага боку гэта можа быць такім сродкам уласнай психічнай, псіхалагічнай самаабароны. Після того, як ви виїхали з Білорусі, я зараз буду перекладати з білоруської, тому що я не вмію ще досконало читати білоруською, буду цитувати вас українською. Те, що сталося у жовтні 2020 року, показало, що влада взагалі перестала сприймати сигнали, які йдуть від суспільства. От ви серйозно? А до того, що діалог був до 2020 року? Правда, вони чули якісь сигнали? 99-й рік, 2006 рік, протести, зникнення людей, знаходження людей потім мертвими. Вони тоді чули якісь сигнали, а в 20-му перестали чути? У 2020 годзе яны страцілі сувязь з тым, што яны лічаць, і з тым, што з'яўляецца бальшынёй беларускага, большасцю беларускага народа. Гэта так. Таму што атрымалася, там, так мовіць, з 90-х гадоў зрабіць Лукашэнку, гэта маргіналізаваць апазіцыю. Так, былі маршы, былі плошчы, былі электаральныя кампаніі. Але праблема ў тым, што людзі, якія выходзілі, якія галасавалі супраць Лукашэнкі, яны не адчувалі сябе большасцю беларускага народу. У 2020 годзе так атрымалася, што ўсё тое, што, напэўна, адбывалася і дагэтуль, і асабліва ў тым самым 2020 годзе, а гэта рэакцыя рэжыму на пандэмію. Калі, ну, на мою думку... Коли якщо віруса не видно, значить його не існує. Не, калі у цябе у сям'і нехта забалеў і памёр, ён сам вінаваты.
Ну, я про це і кажу. Це слова Лукашенка. Ви так. бачите цей вірус? Його ніхто не бачить, значить його не існує. Так? Не, ён просто тлумачыў, што вось там, там один памёр, але ён быў занадта тлусты, а той быў занадта худы. Той зашмат еў, той мала еў. Самі вінаватыя. Ось, і калі гэта гора, яно фактычна было ў кожнай сям'і, то гэта было самае недарэчнае, што можна было казаць з тэлебачання і казаць кожны дзень. Калі там, у 2-мільённым Мінску, у самае гарачае надвор'е была атручаная вада, а па тэлебачанні казалі, не, яе можна піць, а 800 тысячаў фактычна яно хадзіла ў краму з бутэлькамі. Гэта ўсё, канешне, показала, што мы адчувалі, што нешта не так, мы ведалі, што нешта не так, але зараз тых, хто незадаволены, іх большасць. Але шанс для них вже втрачений. І тут я вам задам питання, те, що зазвичай те питання, яке я ставлю представникам опозиції Сівчуку, Зенану Позняку. Ви як представник молодої Білорусі, так? Хай частинки демократичної, але все ж таки ви представник отої Білорусі, ви молодим співпрацювали з режимом Лукашенка. Ви відчуваєте свою відповідальність за те, що сталося з Білоруссю? Конечно. Конечно. Я адчуваю сваю адказнасць за тое, што сталася з Беларусю. Але гэтую адказнасць таксама павінны несці і трошкі іншыя краіны. Мы ўжо казалі, што адзіныя, каму удалося перайсці з постсавецкіх рэспублік бяскроўна, фактычна, з Савецкага Саюзу і Еўрапейскі Саюз, гэта 3 балтыйскія краіны. Ми не в Євросоюзі, Україна, але ми відійшли від Росії, нехай з крові, але ми це робимо. Ми зробили це і продовжуємо робити. Так. І можливо, якби доносилося ось це непорозуміння, нерозуміння суспільством, невдоволення суспільством цим режимом, можливо, щось би тоді були зміни. Якби молоді чиновники, такі як ви, стали на бік площі, якби, не знаю, об'єдналися зсередини проти ось цього тирана, можливо, щось би тоді змінили? На жаль, треба розуміти, що ми мало ведаємо про те, що відбувається у своїх сусідів, і мало ведали. І так само мало ведаємо, що відбувається у сваёй краіне. Так? Тому што вось, мы вяртаемся да стэрэатыпаў, як успрымаць Лукашэнку, як успрымаць уладу. Іначай, чым мафію, гэта успрымаць нельга. Вось тады гэта дае разуменне, што не будзе аніякіх палітычных магчымасцяў гэта змяніць. І нельга лічыць на тое, што Масква прыбярэ Лукашэнку і пасадзіць нейкага большага дэмакрата. Яна пасадзіць таго, хто ім выгадны. Шлях да незалежнасці большай часткі постсавецкай прасторы ён яшчэ не скончаны. І ён таксама няпросты. Вось прыклад Украіны і не надта падтрымка не на патрэбным узроўні таксама са стараны з боку захаду. Ён паказвае, што гэты шлях ён будзе вельмі цяжкі. Але його треба пройти. Але його треба пройти. У вас немає відчуття, що просто хтось у владі боїться взяти відповідальність за себе за цей шлях, який має пройти це суспільство? Можливо, якби знайшовся лідер, який сказав, ми йдемо і ми готові, цей шлях би розпочався швидше, він би був важкий. Ви розумієте, що свободи не буває без крові. І ось тут ми, так би мовити, підходимо до серйозної розніці поміж Україною і Білоруссю, наприклад. Чому гэтага не адбылося раней? Тому що Беларусь малая, кампактная і вельмі цэнтралізаваная дзяржава. І ось тое, што, так бы мовіць, не было ніколі мейнстрымам, так бы мовіць, яно расло паціху само па сабе, то бок, гэта
захапленне гісторыі, уласна, захапленне культуры, захапленне беларушчынай, беларускасцю яго не хапала. А ўсё ж такі, нягледзячы ні на што, Украіна адбудоўвала сваю нацыянальную дзяржаўнасць. У Беларусі гэты працэс ён быў знішчаны ў сярэдзіне 90-х гадоў. Що заважало розпочати цей процес заново, наприклад, вам чи історикам? Страх? Ви особисто, наприклад, боялися за своє життя, живучи в Білорусі? Но за свое жыццё я, так мовіць, не баяўся до 20-го года, калі фактычна рэпрэсіі, якія пачаліся, яны адразу перайшлі мяжу, якую дагэтуль ніколі не пераходзілі. Не тое, што там, так мовіць, раней людзей не саджалі ў турмы, не забівалі за іх погляды. Але ўсё ж такі гэта мела пэўныя межы. Нават калі б мяне там, не ведаю, у 90-х годах затрымалі на нейкім маршу, то адседзеў бы я свае 15 сутак ці колькі там і пайшоў бы далей працаваць. Ще раз, ви боялись? До 20-го года ні. Коли ви написали заяву, ви прийшли, сказали своїй родині, що я написав заяву, я звільняюся. Як сім'я, як ваша дружина сприйняла це? З нейкай палёгкай. Чаму? Таму што, увесь гэты, так мовіць, перадвыбарчы перыяд, калі людзей пачалі затрымліваць. Першыя затрыманні былі ў траўні. Калі відавочна было, што ёсць не задавальненне, а у дзень выбараў большасць людзей галасавала супраць Лукашэнку, і гэта было бачна, таму што шмат людзей прыйшлі з белымі бранзалеткамі, нехта там у белым убранні. І іх была большасць. Ось, калі моя жонка, яна доктар, яна прайшла ўвесь ковід як доктар, яна бачыла розніцу паміж тым, што кажуць па тэлебачанні, тое, што адбываецца ў яе бальніцы. Калі пачалі дастаўляць першых пабітых на акцыях пратэстаў, это не просто пабітыя, это былі збітыя ці параненыя людзі. І вось, калі фактычна там праз тыдзень я сказаў, што ўсё, я зыходжу, я просто не магу працаваць, я не хачу мець да гэтага ніякага дачынення, але хутчэй за ўсё нам давядзецца з'ехаць, таму што рана ці позна просто за намі прыйдуць. Гэта было ўспрынята з палёгкай, яна сказала, што я ведала, што ты добры чалавек. Коли ви виїхали, що ви відчуваєте? Ви обговорюєте в сім'ї, от з дружиною, з дітьми, що ви відчуваєте? У вас є сум від того, що ви виїхали? Можливо, ви сумуєте за Білорусю. Чи у вас є сором за те, що ви виїхали, а там лишилися люди, які сидять у в'язницях? От з чим ви живете? Я живу ані з сумом, ані з соромом. Я живу з пэўнай, так мовіць, злосцю і жаданнем зарабіць так, каб у Беларусь можна было вярнуцца. На жаль, гэта справа не толькі беларускага народу, не толькі тых, хто выехаў, і не толькі тых, хто застаўся. Таму што трэба разумець, што тое, што вайна, якая ідзе ўжо 10-й год ва ўкраіне, тое самае давядзецца прайсці і Беларусі, калі яна пажадае вызваліцца не ад Лукашэнкі, а пайсці фактычна з-пад расійскага ўплыву. Адно без другога немагчыма. І гэта трэба разумець. Ви вірите, що ви повернетеся в Білорусь? Я веру, што гэтага можна дасягнуць. А ви хочете цього досягти? Конечно. Ким ви себе бачите в майбутній Білорусі?
спадзяюся, просто свабодным чалавекам. Але ви хочете і мрієте повернутися додому? Я хачу вярнуцца дадому, я хачу мець магчымасць туды вяртацца, я хачу мець магчымасць, ну, так мовіць, спакойна там жыць і працаваць. Ваші діти знають білоруську мову? Так, Дякую вам за зустріч. дзякую вам.